Эпізод 15. Час свабоды. У камерах панаваў спакой, але сэрцы біліся ў іншым рытме. Сярэдні калідор замёр, чакаў. Стары злодзей калідорны зубіла абыходзіў камеры, адхіляў чорныя застаўкі на вочках і зазіраў у камеры. Калі падыходзіў свой хлопец, ён коратка кідаў яму: «Ёсць цынк». Было вядома, пра што вядзецца, але пра гэта не казалі. Толькі настрой у камеры адразу змяняўся. Наглядчыкі заўважылі гэтую змену, аднак прычыны не ведалі. Дапускалі, што гэта звязана з няпэўнай палітычнай сітуацыяй. Самі яны таксама былі занепакоеныя хуткай зменай улады ў горадзе. Грыб, вялікі пануры наглядчык, у той дзень дзяжурыў у сярэднім калідоры. Наглядчыкам ён працаваў 20 з гакам гадоў. Вязняў Грыб ведаў добра, і мала было таямніц, якіх бы ён не выкрыў, працуючы ў менскай вязніцы. Вязнямі навогул ён пагарджаў, але блатныя былі ў яго ў пашане. Некаторых з іх ён баяўся больш за начальства. Блатнога Грыб ніколі не пакрыўдзіў. Блатныя пра гэта ведалі і шанавалі свайго панурага вартаўніка. Хлопцы з сёмай шкадавалі, што ўцёкі выпалі на ягонае дзяжурства. Яны ведалі, што адказнасць ляжа на яго, а крыўдзіць Грыба было шкада. У сямёрцы абмяркоўвалі ўжо распрацаваны план. Баран, Кулікоўскі, Янка Залатызуб, Шупак, Варлам і Кнот сядзелі на падаконні і на козлах. Размаўлялі яны ціха. Менавіта яны павінны былі захапіць сярэдні калідор і пачаць акцыю. Трэба было абяззброіць і абясшкодзіць Грыба. «Я яго на хамут вазьму», — сказаў Харлам, канакрат, вядомы сваёй вялікай фізічнай сілай. «Не», — запратэставаў Баран, — «ты станеш ззаду, я з ім спраўлюся. А калі захоча хаю зняць, тады бяры на хамут, а я рулю забяру». Баран не хацеў крыўдзіць прыстойнага ключніка. З другім наглядчыкам на кухні ўправіцца было проста. Ён быў неўзброены, да таго ж баязлівы і слабенькі. Усё абмеркавалі ў найдрабнейшых дэталях. Варлам паціраў жалезныя далоні. «Пойдзе работка». Янка Залатызуб кружыў па камеры, як тыгр па клетцы. На шчоках у яго ігралі мускулы. Штосьці там ён прыдумляў. Ігнат Кулікоўскі сядзеў на падаконні і ціха насвістваў. А Баран старанна чысціў боты і думаў пра Паўлінку. Набліжалася 12-е. Рух у камерах заміраў. Блатныя ведалі, іншыя адчувалі, што збіраецца штосьці трывожнае. Усе прыслухоўваліся. У калідоры гаспадарыў Грыб. Ён насупіў кусцістыя бровы, бэсціў калідорных, звінеў ключамі і сплёўваў, штосьці яму не падабалася. Прыдумалі нейкую штуку, але што? Ціха. Знізу тонкім голасам адгукнуўся Цвыркун. «Абед!» Калідорныя скончылі з парадкаваннем аддзелаў і скіраваліся ў бок дзвярэй аддзялення. Там апыніліся ля століка, над якім вісела вялікая чорная дошка «Стан вязняў». Грыб устаў з-за стала, за якім правяраў спіс падследных вязняў. Спіс чамусьці не сходзіўся з лічбамі на дошцы. «Сёмая ідзе?» — спытаўся ён, як звычайна. «Сёмая, гаспадар наглядчык», — услужліва пацвердзіў адзін з калідорных. Грыб сплюнуў і, пазвоніваючы ключамі, пайшоў да камеры. Акінуў поглядам іншыя камеры, прыслухаўся. Ціха. «На абед!» Янка Залатызуб выйшаў першы. Ён быў ужо ля самых дзвярэй. Пасля выйшлі Баран, Варлам і Ігнат Кулікоўскі. «Сёння, напэўна, абед з 2 страваў», — спрабаваў жартаваць Кулікоўскі. «На другое смажаныя вушы і рыбныя ногі», — адказаў Янка. Баран быў спакойны, як заўжды. Варлам увесь час пазяхаў. Грыба гэта не супакоіла. Але ён і ўмеў не толькі замыкаць дзверы. «Марш на кухню!» Шасцёра вязень з адным наглядчыкам рушылі ўніз па лесвіцы. Аддзяленне маўчала. Грыб расшпіліў кабуру. Пераклаў ключы ў левую руку. Тады Баран аднім хуткім рухам выхапіў яго з кабуры рэвальвер,
Спрытна адступіў і сказаў наглядчыку: «Ключы давай, ну!» Твар Грыба заліла кроў. «По якім праве?» «Сёння ўсе правы нашыя. Вазьмі ў яго ключы». Варлам хацеў забраць ключы з рукі наглядчыка, але Грыб схапіўся за іх аберуч. «Не дам, я прысягу прыносіў!» Наглядчык ведаў, што не справіцца, але ён нёс сваю службу добрасумленна, барыкаючыся не крычаў, каб не падштурхнуць блатных да забойства. Яго абяззброілі і забралі ключы. «Без кляпу!» – адрэзаў баран, пакінуўшы Грыба на лесвіцы пад апекай Шупака і Кнота, з рэштай хлопцаў пайшоў уніз на кухню. Рэвальвер наглядчыка ён схаваў ля жывата, а ключы нёс у кішэні пінжака. Кухня патанала ў аблоках пары з катла. Гэта адзін з блатных кухараў падрыхтаваў прастору для працы. Цвыркуна, які нічога не ведаў, пагасілі мехам. Ён нават не зарыентаваўся, хто гэта зрабіў. Вязні, цяпер іх было 12, узялі 6 напоўненых супам цэбраў і скіраваліся ў першае аддзяленне. Звычайна там пакідалі 4 цэбры. Наглядчык, як заўжды, убачыўшы гэту працэсію, адамкнуў дзверы, але праз момант адчуў, што навокал стала цёмна, і ў гэтай цемры ён ляціць угару. Ён паспрабаваў крыкнуць, але крык абарваўся. Яго абяззброілі і забралі ў яго ключы. Тады баран адамкнуў пусты карцер напрыканцы калідора, туды занеслі ўсіх 3 наглядчыкаў. Карцер замкнулі. Такім чынам вязні атрымалі кантроль над кухняй 2 аддзяленнямі. «Раздаваць абед, з камер не выпускаць», – загадаў баран і ўручыў Янку ключы ад першага аддзялення і адзін з 2 рэвальвераў. «Абед!» – крыкнуў адзін з калідорных, і першае аддзяленне ажыло. Прыйшоў у рух турэмны млын, што яшчэ момант таму стаяў нерухомы. Янка залаты зуб адмыкаў камеры і заставаўся ў калідоры. Памагатыя заносілі цэбар у камеру, раздавалі суп. Тым часам блатныя такім самым чынам запусцілі абедзенны механізм ва ўжо вольным другім аддзяленні. Там ролю наглядчыка пры адмыканні дзвярэй выконваў Ігнат Кулікоўскі. Баран, Варлам, Шчупак, Кнот і 2 памагатыя з цэбрамі ў руках рушылі ў 3-е, верхняе аддзяленне. Наглядчыка там таксама пагасілі лёгка. Яго абяззброілі, адабралі ключы і пачалі раздаваць абед. Усё гэта зрабілі для таго, каб звонку, найперш з канцылярыі, усё выглядала як звычайна. Вязні ядуць, седзячы на падаконнях, ходзяць, усё ў парадку. Толькі калі пад кантроль перайшлі ўсе аддзяленні, пачалі адкрываць камеры. «Хто хоча ўцякаць, выходзьце. Хто застаецца, сядзець ціха». Блатныя пачалі паспешліва пакідаць камеры. Яны спускаліся ўніз і збіраліся каля ўваходных дзвярэй. Фраераў спусцілася мала, можа 10-я частка. Рэшта, напалоханая тым, што адбываецца, засталася на месцы. Некаторыя дрыжалі ад страху, іншыя маліліся. А ўнізе паспешліва рыхтавалі цэбры, з якімі хлопцы збіраліся выходзіць з будынка да пральні. Падзеі павінны былі разгарнуцца цягам некалькіх хвілін. Усе разумелі, што гэтыя хвіліны вырашаць пытанне іх свабоды. Панавала цішыня. З 3-го аддзялення адны дзверы вялі ў царкву. Іх адчынялі пераважна на набажэнства. Захопліваючы аддзяленне, блатныя не звярнулі на іх увагі. Але ўнутры акурат быў наглядчык, які выконваў таксама функцыі царкоўнага старасты. Ён наводзіў парадак у невялікім пакойчыку. Спачатку стараста не звяртаў увагі на тое, што адбываецца ў калідоры. Думаў, звычайны рух у аддзяленні. Але ў пэўны момант яго здзівіў тупат і сцішаныя галасы. Ён хацеў выйсці ў калідор, зірнуць, што там адбываецца. Падышоў да дзвярэй, нейкі момант прыслухоўваўся. Гэтага яму хапіла, каб зразумець, што вязні выбраліся з камер і гаспадараць у турме. Наглядчыка апанаваў страх. Дрыжачымі рукамі ён знутры зачыніў дзверы на засаўку. Ён ведаў, што ў царкве ёсць выхад на дах. Выхад гэты быў зачынены на вісячы замок, ключа ад якога ў яго не было.
У яго сышло шмат часу на тое, каб выламаць даволі моцны прабой. Наглядчык выбраўся на дах. Здалёк ён бачыў вуліцу, але крычаць не стаў, бо пабоіваўся, што вязні пачуюць яго хутчэй, чым адміністрацыя, і змогуць дабрацца да яго і забіць. Падумаўшы, ён пачаў распранацца. Зняў з сябе кашулю і зноў апрануў мундзір, пасля з цяжкасцю забраўся на высокі комін. Там стаў і роспачна пачаў размахваць кашулі. Сігналы не хутка, але заўважылі. Некі сталы спадар з жонкай ішлі па супрацьлеглым баку Серпухаўскай вуліцы. Яны спыніліся, каб з цікаўнасці паглядзець на турму. Раптам жонка сказала мужу: «Глядзі, глядзі, там на даху, што гэта, вар'ят?» Муж прыгледзеўся. «І праўда што, але ж гэта турма, а не дом вар'ятаў». Паступова яны даўмеліся, што гэта ўсё недарэмна. Што чалавек з даху намагаецца папярэдзіць пра штосьці людзей звонку. «А можа, гэта вязні ўцякаюць?» – выказаў здагадку муж. «Трэба зірнуць, сказаць». Ён скіраваўся да зачыненай турэмнай брамы. «Не хадзі, заб'юць яшчэ!» – спыняла яго жонка. «Усё адно, калі яны выберуцца, то ўвесь горад могуць перарэзаць. Гэта ж крымінальнікі. Мой абавязак як грамадзяніна». Ён скіраваўся да брамы і пагрукаў у акенца. За некалькі секунд канцылярыя зарыентавалася ў сітуацыі. Схапіліся за зброю. Браму з боку двара наглуха замкнулі. Зазваніў тэлефон. Немцы пакуль не пакінулі горад. Большая частка гарнізона выйшла, але шмат вайскоўцаў яшчэ засталося. А бальшавікі не спяшаліся займаць Мінск. Праз колькі хвілін пасля трывогі да брамы пад'ехалі дзве бронемашыны з некалькімі дзясяткамі нямецкіх салдат. Цяжкая брама адчынілася, і машыны паволі запаўзлі ў турэмны двор. Тым часам муры акружыў узброены нямецкі атрад, які прывезлі сюды грузавікамі. У самой турме насупраць уваходных дзвярэй у калідоры і на лесвіцы сабралася больш за 100 вязняў. Яны рыхтаваліся выходзіць з будынка ў двор, каб захапіць канцылярыю. Цэбры ўжо вынеслі і размаўлялі сцішанымі галасамі. Тыя, хто выходзіў пазней, стаялі ў калідоры ля сцен, каб не перагароджваць праход. І раптам звонку раздаўся гул матораў. Усё замерла, цішыня. «Шухер!» – кінуў хтосьці. «Падстава!» – працадзіў Варлам, дастаў з-за пояса рэвальвер. Неспадзявана звонку весела затарахцеў аўтамат, і серая куль пяшчотна абрасіла муры. Узнікла паніка. Вязні пачалі прапіхвацца ўглыб калідораў, хавацца па камерах. Унізе застаўся толькі з дзясятак блатных. Баран шпарка замкнуў адчыненыя дзверы на замок і магутныя засовы. Зноў адгукнуўся аўтамат. Блатныя пачалі раіцца, што рабіць. Ігнат Кулікоўскі, малы, задзірысты, раззлаваны, але з агнём уваччу горача пераконваў: «Хлопцы, будзем абараняцца! Забарыкадуем дзверы мяхамі з мукой. У нас некалькі рэвальвераў, хачоў хопіць і на тыдзень. Хай паспрабуюць нас узяць, хай фраеры зубы паламаюць». «І што з гэтага будзе?» – панура спытаў Шупак. «Нічога мы тут не абаронім, мы ж у турме», – дадаў Кнот. Варлам панура маўчаў. Баран уважліва сачыў за тварамі таварышаў. Янка Залатызуб сказаў: «Я б і адзін абараняўся, але навошта?» «Для таго, каб нас не катавалі пасля і справу ўсім пашыюць», – запаляўся Ігнат. «Нас зашмат», – адгукнуўся Кнот. «Вялікай справы не зробяць. І ў косці не атрымаем, калі падпарадкуемся самі». Баран ведаў, што адзінагалоснага рашэння тут не будзе. А што будзе праз дзень, калі пачнецца адкрытае супрацьстаянне? А можа і забітыя будуць з ліку паліцыі. Разам з тым у камерах заставалася некалькі соцень вязняў, якіх яны былі вымушаныя асудзіць на голад. Звонку хтосьці падышоў да дзвярэй і па-руску сказаў:
Калі адчыніце дзверы, пакараем вас мякка. Калі не, будзе кепска. Чакаць! Праз 5 хвілін адкажам. Адгукнуўся маўклівы дагэтуль Варлам. Хлопцы, не адчыняйце, будзем змагацца, заклікаў Ігнат. Дурань, і што тады? Ускрыкнуў Кнот. Дачакаемся, пакуль бальшавікі прыйдуць, тады здамося, нас вызваляць, як усіх вызвалілі ў 1917 годзе. Тады былі не бальшавікі, там рэвалюцыя вызваляла, Керенскі, умяшаўся Шчупак. Як сабе хочаце, пашкадуеце. Баран падняў руку. Няма тут чаго, паддамося. На бальшавікоў не разлічвайце. Давайце ўсе ключы і рэвальверы, самі па камерах, кожны ў сваю. Я адамкну дзверы. Блатныя аддавалі барану зброю і ключы, пасля скіраваліся ў свае камеры. У душах яны неслі роспач і горыч, адзіная іх надзея сканала. Давідка, які весела і смела браў удзел у акцыі, цяпер, ідучы ў камеру, плакаў ад злосці. Язь быў амаль абыякавы, яму ўсё гэта было толькі цікава. Ён не хацеў адыходзіць ад дзвярэй, баючыся за свайго настаўніка. Ён марудзіў. «Ідзі, ідзі ўжо», – сказаў яму Алік. Праз момант калідор быў пусты. Не сышоў толькі Ігнат. Ён стаяў, трымаючы ў руцэ рэвальвер і закусваючы ніжнюю губу. «Ну», – кінуў яму баран і працягнуў руку па зброю. «Зараз. Бывай, сябра. Шкада, што...» Але ён не сказаў, чаго шкада. Прыклаў рэвальвер да скроні і стрэліў. Алік паспеў бы яму перашкодзіць, але ён ведаў, што нельга ні ў каго забіраць нават такую свабоду. Баран паклаў рэвальвер і ключы на падлогу перад дзвярыма і пачаў іх адчыняць. Падняў засовы, вялікім ключом адамкнуў замок і расчыніў дзверы на расхрыст. Зірнуў на боты, ці блішчаць, і зрабіў крок наперад. Прагучаў стрэл, хтосьці крыкнуў па-нямецкі «Не страляць!». Алік стаў у адчыненых дзвярах цюрмы, усміхнуўся і жэстам запрасіў унутр, як гаспадар гасцей. Нямецкі унтэр-афіцэр смела падышоў да дзвярэй, убачыў зброю, ключы на падлозе. Далей ляжаў труп вязня, калі паміж стратай жыцця і мірнай відзячай свабодай ён выбраў першае. Ён глядзеў у незнаёмы яму твар вязня. Пад маскай усмешкі твар быў спакойны. В ягоных вачах была пагарда. Нейкі момант яны маўчалі. Стары унтэр-афіцэр зразумеў трагізм сітуацыі і веліч гэтага вязня. Яму захацелася падаць яму руку. Больш за ўсё у жыцці ён цаніў адвагу, але рукі не падаў. Яго даймала думка, пра што гэты вязень можа думаць цяпер. А баран акурат у гэты момант думаў, а што там робіць Паўлінка? Працяг у рамане «Ніхто добром не дасць збавення».